што аддаў Сына Адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не згінуў, але жыццё вяках. Жыццё, каб вечнае, жыццё, каб вечнае, жыццё, каб вечнае, жыццё, каб вечнае. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Святую Імшу справую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаны перад Святой Імшой, каб Бог міласэрны іх прыняў правільна, згодна з Яго святой воляй. Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты праз пасхальную таямніцу затвердзіў чалавецтвам запавет прымірэння. Учыні, каб нашыя справы пацвярджалі тое, Што мы абвяшчаем і вызнаем веру, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У той дзень, калі Ян і Пётр прамаўлялі да людзей пасля аздараўлення кульгавага, падышлі да іх святары і дазорцы святыні, і садукеі, абураныя тым, што яны навучаюць людзей абвяшчаць уваскрасенне ў Езусе, і схапілі іх, і кінулі ў вязніцу да раніцы, бо ўжо быў вечар. А многія з тых, хто чуў слова, паверылі, і было такіх людзей каля 5000. На другі дзень сабраліся іх правадыры, старэйшыны і кніжнікі ў Ерузалеме, першасвятар Анна, Каяфа, Ян, Аляксандр і іншыя, што былі з роду першасвятарскага. Яны паставілі іх пасярэдзіне і пыталіся: «Якою моцаю альбо чыім імем вы зрабілі гэта?» Тады Пётр, напоўніўшыся Духам Святым, сказаў ім: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму, што ў імя Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы ўкрыжавалі, якога Бог уваскрасіў з мёртвых, гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім вы маглі б атрымаць збаўленне». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Камень адкінуты стаў галавою вугла. Камень адкінуты стаў галавою вугла. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажуць тыя, хто баіцца Пана, навекі міласэрнасць Ягоная. Камень адкінуты стаў галавою вугла. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Камень адкінуты стаў галавою вугла. О Пане, збаў, о Пане, паспрыяй, благаслаўлёны, хто ідзе ў імя Пана. Благаслаўляем вас з дому Пана. Пан ёсць Богам, і Ён асвятліў нас. Камень адкінуты стаў галавою вугла. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус зноў з'явіўся сваім вучням каля Тыберыядскага мора, а з'явіўся так. Былі разам Сымон Пётр, Тамаш, званы Дыдым, Натанаэль з Каны Галілейскай, сыны Зебядзея і двое іншых з вучняў Ягоных. Сымон Пётр кажа ім: «Іду лавіць рыбы». Яны адказалі яму: «І мы пойдзем з табою». Пайшлі і селі ў човен, але ў тую ноч нічога не злавілі. Калі ўжо развіднела, Езус стаяў на беразе, але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Кажа ім Езус: «Дзеці, ці маеце чагосьці з'есці?» Яны адказалі яму: «Не». А ён кажа ім: «Закіньце сетку з правага боку човна, а знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: «Гэта Пан». Калі Пётр, Сымон, пачуў, што гэта Пан, падперазаўшыся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора. А іншыя вучні прыплылі на чаўне, бо недалёка было да берага, локцяў каля 200, а сетку з рыбай цягнулі за сабой. І калі выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. І сказаў ім Езус: «Прынясіце яшчэ рыбы, што цяпер налавілі». Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі многа, сетка не парвалася. Кажа ім Езус: «Хадзіце ж, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытаць у яго: «Хто ты?» Бо ведалі, што гэта Пан. А Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім, а таксама і рыбу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго ўваскрашэння. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце, прамову выпраўляць. Не ад сябе, а ад Слова Божага. Дух Святы мяне натхніў, каб аднак штосьці я сказаў да вас. Падзяліўся тым, што мяне тут заінтарэсавала. А што мяне заінтарэсавала? Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Езус вучням сваім пасля свайго ўваскрашэння. Вось, выдаецца, вучні, апосталы, якіх мы вельмі добра знаем з картак Святога Пісання, конечно, асабіста не. Дай Пане Божа, каб мы асабіста іх пазналі, калі будзем туды наверх. Там вось Езус Хрыстус навучаў, гаварыў, што будзе цярпець, будзе замучаны, што ўваскрэсне. Езус Хрыстус уваскрэс, ужо з'явіўся два разы вучням, он з'яўляецца трэці раз. І што? Ім гэтага яшчэ мала, браты і сёстры, мала, паглядзіце. Пашлі да сваёй працы, пашлі да сваёй працы, якую раней выконвалі. Оставили ўсё, мелі слабую веру у Езуса Хрыста, бо не ведалі, што з сабой зрабіць. Так сама і ёсць з нашай верай. Наша вера, яна такая пакорная, она часамі чалавеку гаворыць: «А навошта ты ходзіш у касцёл, альбо навошта ты молішся? Паглядзіце, цябе Бог і так не выслухоўвае». І мы часамі так, думаючы, задаючы сабе часта пытання, не знаходзячы адказа, з'яўляемся гэтымі вучнямі, якія таксама кідаюцца да сваіх абавязкаў. Часамі забываюць пра Езуса, які сказаў: «Ідзіце на ўвесь свет і навучайце, і удзяляйце кожнаму хросту, адпускайце грахоў і так далей, і чыніце тое, што я чыніў», бо пачулі гэтыя словы на апошняй чыні вячэры, «гэта чыніце на маю памятку». Але што яшчэ цікавага трэба было бы сказаць пра сённяшнюю Евангелію? Паглядзім, што Езус Хрыстос, калі выйшаў, стаяў на беразе, а апосталы ўжо выйшлі, евангеліст Ян гаворыць, што на вогнішчы, на вуглях ужо смажылася рыба. І тады Езус Хрыстос убачыў, што выйшлі апосталы з чоўну, сказаў: «Прынясіце і вы сваю рыбу, якую вы злавілі». Браты і сёстры, для нас добрая вядомасць, добрая новасць, вельмі добрая навіна для нас прагучала ад Езуса Хрыста. Чаму? Бо Езус Хрыстус таксама прымае нашу працу, да якой часамі мы ўцякаем, уцякаючы ад Бога. Уцякаючы ад Бога, паглядзіце, а вучні гэта зрабілі. Уцякаючы ад Бога, ад мыслі, ад гэтага, што Езус Хрыстус уваскрос, не маглі сабе ў галаве паўкладаць, пашлі ў. працу, вір працы, гэты вір працы іх там загубіў. Так былі, перажывалі, перажывалі так, што нічога не злавілі, што даже не заўважылі, што гэта Езус Хрыстос на беразе стаіць, паглядзіце. Так само і мы часамі перажываем у нашых справах якісьці, і мы не заўважаем, што, можа, гэта Езус Хрыстос стаіць на беразе, который нам этой справы падсунуў, і не разумеем, як з імі разабрацца. Так ёсць часамі вельмі у маём жыцці. Я таксама сам перажываю, а потом крычу, говорю, што калі ўсё развяжацца, то ўжо ўсё чалавек разумны стаў, мудры, я навучыўся на сваіх памылках. Таксама і апостол тут дакладна гэта самае прагучала. Можна яшчэ шмат гаварыць пра гэту Евангелію, але сказаў, хтосьці: «Не гавары шмат», але скажы толькі тры словы, якія трэба было сказаць. Сказаў пра тры разы з'явіўся, пра рыбу і пра абавязкі, якія ёсць у нашым жыцці. Няма веры ў Бога. Дзякую Пану Богу за это слово Божие, которое он сегодня промовил. Занесем наши супольныя просьбы і малітвы да Бога, які хоча нас выслухаць. Молімся за святы Касцёл, каб усіх яго вернікаў ажыўляў дух змёртвыхпаўсталага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскае служэнне ўмацоўвала еднасць і веру Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх працуючых, каб іх намаганні былі належным чынам ацэненыя і ўзнагароджаныя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб, выбіраючы свой жыццёвы шлях, яна прыслухоўвалася да голасу Хрыста, свайго Збаўцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, каб спатканне з Хрыстом прынесла ў іх жыцці шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб наша жыццё было падзякаю Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якіх спраўлена святая Імша, каб Езус міласэрны прыняў іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і ўчыні, каб усе людзі пазналі веліч любові Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амэн. Езу, у сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлёны, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і сэрцам чыстым захаваць. Езу, не пакідай мяне, мая душа Табой жыве, у час цярпення памажы, вытрываць у Тваёй любві. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Найласкаўшы Божа, праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў велікоднай ахвяры, вызвалі нас ад прывязанасці да зямнога і дай нам жаданне неба праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечество ва ўсім свеце радуецца ў уваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, і таму у еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсімі біскупамі. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, святой сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем. Скрыпянеў белы просты, забяры маю землю. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем. Скрыпянеў белы просты, забяры маю землю. Агарні мяне. мяне, каб я ты стаўся хлебам. Паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне. Паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрыня белай хосты, забяры маю церкву. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрыня белай хосты, забяры маю церкву. Молімся. Божа наш Ойча, ахоўвай заўсёды Твой, заўсёды Твае. Божа наш Ойча, ахоўвай заўсёды Тваёй любоўю збаўленых Табе верных, і ўчыні, каб адкупленыя праз муку Твайго Сына, яны няспынна радаваліся Яго хвалебнаму ўзваруху, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алелюя, алелюя. Дзякуем Пану Богу, алелюя, алелюя. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Навенна перад урачыстасцю Божага міласэрдзя дзень 8. «Я жадаю, — сказаў Пан Езус сястре Фаўстыне, — каб на працягу гэтых 9 дзён ты прыводзіла душы да крыніцы маёй міласэрнасці, каб яны зачарпнулі ў ёй сілы і прахалоды і ўсялякай ласкі, якая патрэбная ім, каб справіцца з жыццёвымі нягодамі, а асабліва ў хвіліну смерці. Кожны дзень ты будзеш прывозіць да майго сэрца іншую групу душаў і акунеш іх у гэтае мора маёй міласэрнасці. А я увяду ўсе гэтыя душы да дому Айца майго. Кожны дзень праз горкую муку маю ты будзеш прасіць у Айца майго ласкаў для гэтых душаў. Сёння прывядзі да мяне душы, якія знаходзяцца ў няволі чысца, і акуні іх у бездань маёй міласэрнасці. Няхай струмені крыві маёй ахалодзяць іх жар. Усе гэтыя душы вельмі умілаваныя мною, яны адплачваюць маёй справядлівасці. У тваіх сілах прынесці ім палёгку. Бяры са скарбніцы майго касцёла усе адпусты і ахвяруй за іх. О, калі б ты ведала іх пакуты, то безупынна ахвяравала бы за іх міласціну духа і выплачвала б іх даўгі маёй справядлівасцю. Езу найміласэрнейшы, Ты сам сказаў, што хочаш міласэрнасці. Вось прыводжу да дому найлітасцівейшага сэрца Твайго душы чысцовыя, якія вельмі мілыя Табе, аднак яны вымушаныя адплаціць Тваёй справядлівасці. Няхай струмені крыві і вады, якія выплылі з Твайго сэрца, пагасяць агонь чысцовы, каб і там праслаўлялася моц міласэрнасці Тваёй. Ойча спрадвечны, глянь міласэрна на душы, якія пакутуюць у чыстцы, якія прабываюць у найлітасцівейшым сэрцы Езуса. Прашу Цябе, праз балесную муку Езуса, Сына Твайго, і праз горыч, якою была залітая Ягоная найсвяцейшая душа, акажы міласэрнасць сваім душам, якія знаходзяцца пад Тваім справядлівым позіркам. Не глядзі на іх інакш, толькі праз раны Езуса, Сына Твайго наймілейшага, бо мы верым, што дабрыня Твая і літасць бязмежныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў на адхвань, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да усяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выхлынула з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О Кроў і Вада, якая выхлынула з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О Кроў і Вада, якая выхлынула з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, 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 святая сястра Фаўстына, Маліся за Святы Ян Павел II, Маліся за святы Арханёл Міхал, Маліся за благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька. Маліся за нас. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн.